запяешь. А за прожитие, ды 12 петухов, ды 12 петухов. А завязите нашу бабку домов. Прывітанне, сябры, вось так радасна мы зноў пачынаем нашу сустрэчу. З вами кулінарна-фальклорнае шоу «Еш, пакуль не запяеш». І праспяваў ужо Іван Іванович Кірчук. І Сяржук Марков Так. пра барабаніў. Так, пра барабаніў крыху. Ну, а гаворка у нас сёння пойдзе пра... Нараджэнне дзіцяці, хрэсьбіны, бабка, вось чаму бабка тут з'явілася. Вельмі важны момант, але я зараз распавяду, што мы будзем гатаваць, а потым ужо да тэмы. Ну, глядзіце, вось тут такая гара ёсць. У Беларусі няма гор, але, ну, такой з бульбы зрабіў. Карацей, ну, глядзіце, гэта ўжо такія паўфабрыкаты, я падрыхтаваў дома, таму што, ну, гэта заняло шмат часу. Так, бульба звычайная у мундзірах, у шалупінні. Гараченькую пракруцілі на мясарубачку, атрымалі вось гэта. Пячонку курыную ў дадзеным выпадку, я больш яе люблю. Вось, курыную пячонку таксама патушылі, пракруцілі, і зараз нам патрэбна... што будзе, я ж забыўся сказаць, гэта ж будуць піражкі з бульбы з пячонкай. Для перадачы «Еш, пакуль не запяеш» мы ўсё набываем у краме «Віцебскія прадукты», бо тут прадстаўлены ўсе вытворчыя прадпрыемствы Віцебскай вобласці. Шукайце на паліцах гандлёвую марку «Віцебскі экапрадукт» і атрымлівайце асалоду ад нашых мясцовых натуральных прадуктаў. Дарэчы, гандлёвая надбаўка на гэтую марку у віцебскіх прадуктаў усяго 5%. І нам трэба зараз пасячы яшчэ цыбулю і падсмажыць яе на алеі, каб дадаць у нашае начынне. А пакуль яна будзе смажыцца, зробім хуценька потым абалоначку. Ну, Іван Іванович, пра радзіны. Складаны такі вельмі абрад, асабліва калі яго рыхтаваць на сцэне. Магу сказаць, што ні аднойчы я яго не рабіў, таму што ёсць магчымасць выносіць дзіця, а якое дзіця? Ляльку выносіць. Таму я пачну здалёк. Па-першае, нашы продкі вельмі уважліва адносіліся да таго, як сышлася маладая пара. І калі доўга не было дзяцей, ведаеш, перажывалі, лічылі, што гэта Божая кара. За нешта пакараў. Або на вяселле нехта сурочыў. А калі ўжо зацяжарыла дзеўчына, то яе вельмі аберагалі. Шмат працы не давалі, таму што вельмі хацелася, каб хто быў, працяг роду каб быў. Калі нараджалася дзіця, таксама цікава. Зараз мы гэта не бачым, а ў старадаўнія часы, калі спытаеш у бабуль, гэта маглі роды адбывацца і некай сеўні, у хляве, і ў лазні. Калі ў хаце, дык усіх з хаты выпрашалі, каб яны выходзілі, каб... Не перашкаджалі. Не перашкаджалі. Ну і гэта ж ж такі сакральная такая... Так, і вось перарубалі пупавіну, што бабуля распавядала, што калі хлопец нараджаўся, то на сякеры. І то не ў кожным рэгіёне. Ёсць рэгіён, можа я памыляюся, але на Віцебшчыне нельга было, бо будзе бандытам тады, калі на сякеры перарубіць хлопцу пупавіну. А дзеўчыне на верацёнцы, можа на кнігі быць. І гэтак далей. Шукалі. А калі нараджалася дзіця, напрыклад, хлопца, яго загарталі ў такія жаночыя, будзем казаць, рэчы. А дзеўчыну маленькую, наадварот, у мужчынскія. Гэта як два пачаткі, каб было? Каб яна таксама мела пару, па-першае, і каб мела тую энергетыку, каб тое і тое было. Ну, зараз мы можам пра розныя рэгіёны гаварыць, але вось, ну, мне так падалося вельмі цікава, што гэта было. Ну, і далей сам момант, што нам трэба выбраць? Нам трэба выбраць хросных бацькоў, калі нарадзілася дзіця, і гэта вельмі адказна. А хрысцілі ж не адразу, там, праз колькі? 40 дзён, здаецца, так? Гэта ж мы казалі пра лічбы, вось гэтыя сакральныя, 40. Гэта па-рознаму можна папытацца сваіх бабуль-дзядоў, якіх там хрысцілі. Таму што былі часы, калі у нас рэлігіі Бога не было, таму хаваліся і хрысцілі дзяцей, каб ніхто не бачыў. Ну і калі ўжо выбіралі бацькоў, яны былі вельмі адказныя.
І калі іх запрашалі на вось гэты абрад храшчэння, так, то яны там таксама шмат цікавага. Напрыклад, павінны былі пераступіць через замок, через нейкую сякеру таксама, зноў як абярэг. І мне было цікава, што яны павінны былі цотны лік гарэлкі выпіць, чарачак. Не 7, як у вас у Троіцы. Так, каб у пары былі. Ну і песні ёсць прыгожыя такія. Кума по саду ходила, кума по саду ходила, кума рассаду збирала, кума рассаду разбирала. А кум да кумы приходил, а кум да кумы приходил, чаровички куме приносил, чаровички куме приносил. Быццам эстрадная, нават так? ужо Але ж народная. Не пачынаў рэзаць, бо такая... І даволі шмат. Я як трошки акунуўся, будзем казаць, у радзінную паэзію, у ўсе гэтыя рэчы, звязаныя з нараджэннем дзіцяці. Ну, даволі шмат. Напрыклад, там вось песня «Ды за пражыцця 12 петухоў». Думаю, на што тут петухі весці гэту бабулю? А чытаю далей, што калі нараджаўся хлопчык, то прыходзілі пад акенца, бралі жывога пеўня. Вы распавядайце, а я пайду цыбулю закіну на патэльню? Не буду. Хай яна трэба дачакацца цябе. Пачакайце? Ну, пачакайце. Так. Так. Я заўжды, ведаеце, калі дадому ідзеш і хто-небудзь, ну вось, закенцы ці вось у пад'ездзе, вось гэты пах смажанай цыбулі. Хочаш пастукаць? Ну, погрукаться у двери, что вы там робите. Дайте проконтролюю крыху. Правда. Так, ну что, сябры, давайте зараз перекладем нашу бульбу сюда в больш просторную такую мису. Так. Трэба сюды убить яйка. Яйка полетела. Оп. Оп. Ну что, як звычайна. Крыху перцу. Ну і трэба яшчэ крыху солі. Ну і дадам крыху мукі. Але так, без фанатызму, каб яны былі ўсё ж такі, мы зробім потым, вось у нас ёсць паніровачныя сухарыкі, мы у сухарыках будзем рабіць. Гэта піражкі не запечаныя, гэта будуць піражкі смажаныя. Вось, таму зараз зробім абалонку цеста. Ну, я слухаю вас. Ну, ось, калі нараджаўся хлопчык, тады бралі пеўня, каб ён падрапаў шкло. А калі нараджалася дзяўчынка, прыносілі курачку. Там жа госці пад акенца зноў, каб яна падрапала. І вось таму гэта і сувязь з песнямі, таму што, ну, як расшыфраваць, чаму там гэтыя пеўні з'явіліся ў гэтай песні. Адкуль? Ну, і бабулі, а мы зараз вядзем размову не пра тых бабуль-дзядоў, якія родныя, а гэта бабуля-пупарэзніца, або тая бабуля, якая прымала... Это которая павітуха? Павітуха, якая прымала роды, і зараз мы гаворым пра традыцыю вельмі далёкую. Вось, яна мела пачэснае месца, яна сядзела нават пад абразамі, калі адбывалася гэта свята. Не кожны там чалавек можа сядзець. Потым кумоў туды... Ну, гэта якая-небудзь магла быць там, ну, не чараўніца ж? Не абавязкова чараўніца. Я толькі яшчэ здзівіўся інфармацыяй, што яна не магла прымаць роды вельмі хутка іншыя, павінен быў прайсці месяц. Здаецца, каб яна там пачысцілася, я так разумею. Каб быў такі перапынак паміж дзеткамі. Вось, яна даволі ўсяго ведала шмат, таму што сёння мы маем інтэрнэт, можам паглядзець, якія зёлкі выкарыстоўваць, маленька пакупаць, так? А яна ведала, яна ўсё распавядала, можа і дапамагала. Вось. А ўжо праз 3 гады яна гаварыла так, што праз 3 гады можна было пупавіну развязаць. Каб што? Дзіця больш разумела ўсяго. Развязаць розум, так? Розум. Вось. Таму ёй, бачыце, яна шмат усяго ведала. На жаль, такіх звестак даволі мала пра тое, як яны гэтай інфармацыяй карысталіся. Але яны былі вельмі паважанымі, таму што гэта яны прымалі на свет. Ну так, гэта сур'ёзнае. Дзіцятка. Пайду. Добре, помыю. Иди. Так, ну что ж, Иван Иванович, трэба зараз мне ўжо забраць цыбулю. Цыбульку мы адразу закидываем сюды да нашай пячоначкі.
А ці ты памятаеш, у які дзень нарадзіўся? Я неяк паглядзеў па календары, зараз у тэлефоне можна глянуць амаль што любы год. Не, я не пра год, пра дзень. Пра дзень, і там і дзень ёсць. І вось давай я пакуль не гавары, я раскажу, можа людзі таксама. Давайте. Ну вось я даведаўся ад адной бабулі, она мне распавядала, што ў панядзелак якраз нараджаюцца ўсе няўмекі. У аўторак працавітыя людзі. У сераду не тое, не сёе, пасярэдзіне, так? Слухайце, я зараз праверу. Пачакай, я ж не расказаю. Ну, вы, да, у чацвер таксама тыя, хто пачынаюць першымі хадзіць, у іх таксама ўсё спрыяе. У пятніцу п'яніцы і тыя, хто таксама лайдакі, не хочуць нічога рабіць. У суботу шчаслівыя, а ў нядзелю, прабач, я нарадзіўся ў нядзелю, як і моя малодшая сястра, вельмі шчаслівыя людзі. Во, так і ёсць? На мне попала. Так, а я, ведаеце, калі? У аўторак. Ну добра, працавіты. Бачыш, як мы з табою падглядзелі. Працавіты і шчаслівы. А калі разам, то ўсё атрымліваецца як след. Ну, але калі не ведаеш і жывеш, можа і лепш. Ну так. Што ты ў пятніцу нарадзіўся. Ну. Будзеш сказаць, я ў пятніцу, такі ў мяне дзень, што ж я буду ўжо такі працавіты. На працу прыйшоў тлумачальную адразу пішаш. Ну, таму што я ў пятніцу нарадзіўся. Які да мяне прэтэнзіі? Налівайце мне кілішак. Ну, я ў пятніцу нарадзіўся, і ўсё, не чапайце. Вось, і зноў-такі я працягваю цікавы момант пра гэту бабулю, так? Таму што яна павінна была падрыхтаваць кашу. А каша магла быць розная, з розных круп, так? І яна ўпрыгожвалася, яна і бублікамі, некімі стужачкамі, цукерачкамі. Таму што, па-першае, мне здаецца, гэта зноў-такі дань нашым продкам. Па-другое, гэта такая абрадавая страва, якою павінны былі ўсе пачаставацца, нават яна прадавала. І казала там, падыходзьце, хто хоча. Як выкуп, можа? Я па рубліку, так, разбівала гаршок, так? І нават тыя жанчыны, у якіх не было дзяцей, яны бралі гэтыя кавалачкі гаршка сабе на галаву, пакладалі і нешта такі тэкст гаварылі, што каб і ты на наступны год таксама мела дзіцятка. Ведаеш, з гэтым гаршком такая вось сувязь. Таму, а вось пра віцебшчыну і пра гародню у мяне такая інфармацыя, што замест бабінай кашы магла быць яешня. І таксама ўпрыгожвалі, і таксама гэта ўсё... Прадавалі. Ну, прадавалі, так, дзялілі. Не, ну я думаю, што гэта проста, што прадавалі, гэта проста сімвалічна. Сімвалічна, хтосьці даваў там па рубліку. Ну, у нас не бабіна каша атрымалася. Не, у нас не бабіна каша. Каша вельмі проста, ты ж не хочаш простыя стравы. Ну, я хачу, чаму? Ну, я лічу, што і гэта вельмі проста. І, дарэчы, людзі таксама кажуць, што гэта вельмі проста, што мы робім. Так, і можна зрабіць на такое свята, як нараджэнне, таксама. Так, і лёгка. Ну што, Іван Іванович, будзем ляпіць? Ты ляпі, а я трошкі ручкі крыху буду распавядаць, што на хрысціны в Віцебскай вобласці... Робім я зараз так, а я так ляпёшачку. В прынцыпе, як мы клёцкі. Вялікімі рабіць не будзем. І начынне крыху. Ай, буду рукамі, можна? Можна. Можна, дзякую, Іван Іванович. Дазвол атрымаў. І зверху потым такой же. Хоп. Ну, так вось на Віцебшчыне мог на хрысціны прыйсці перапрануты ў Жорава чалавек. Ну, зразумела, вывернуў кажух, а чаму кажух? Поўсцю наверх, каб быў багаты. Як шуба касмата, так і ты, каб быў багаты. Вось. І ён прасоўваў руку ў рукаў і браў некую ляпу і прыходзіў і гаварыў такі тэкст, што як вы будзеце мяне прасіць, так я буду вам дзяцей насіць. А яшчэ... Жораў, не бусіў. Ну, Жораў, добра. А яшчэ прыходзілі перапранутыя, якія, таксама дзіўная назва, заделаныя. І гэта былі афіцеры. Ой, адразу глядзіце, будзем у паніровачнай сухарыкі. Ось так, хай покупаюцца. Ага, гэта былі заделаныя, так заделаныя. Гавораць. Яны перапраналіся ў афіцэраў, у цыганоў. Яны таксама прыносілі кашу. Але, зразумела, жарт. Яны бралі гаршок, у які маглі пасадзіць жывога ката, маглі пакласці качан капусты або некую паперу і сказаць, што наша каша з-за граніцы, выкупайце маладзіцы. Таму гэта ўсё з жартам і з гумарам, таму што такі апошні момент гэтага свята, калі бабулю садзілі ў нейкія сані, у начоўку, маглі пасадзіць на барану, барану накрывалі кажухом таксама, каб дзіця было багатае, і цягнулі ўсё гэта ў карчомку. А ўжо там бабуля тых, хто цягнуў,
частавала. Ага. Але не тая бабуля, якія зноў мы гаворым, бабушка па матчынай, па таткавай. Которая па павітуха. Павітуха, гэта ўсё пра яе ідзе размову. А так маглі быць нават 3 кашы бабіных: кум, кума і сама бабка павітуха. Магло быць нават 3 кашы. Але больш такія звесткі пра тое, што вось кум і кума ўжо ў нас па піражку маюць. Но ўжо могуць частавацца кум з кумой. Я так крыху прыціскаю, каб не валілася долу, і так уже тут панаваляў. Все вельмі проста, не бойцеся. Гэта толькі здаецца так, што ай, вазні, не. Вазні. Мала, і все вельмі простенько. І на выставу можна пайсці. Так. Зноў валяем у сухариках наших паніровачных. Так. Ось такі. Так, мы зробім, напэўна, колькі нас тут? Нас 5. 100. 100 зробім. 100. Такая уедлівая песня, гэта кум да кумы. І бывае так, што ось уключана, напрыклад, у мяне там кружэлка з адлічбаванымі народнымі песнямі, бывае бабіна круціцца. Я сижу, працую і так, слухаю, якая песня. І гэта прайшла один раз, прайшла другі раз, не звярнуў увагу. Потым уначы. Думаю, што такое? Яна такая вельмі... Калі бабуля спявала, неяк атрымалася, што яна зусім на эстрадную непадобная. А тут я і спяваю ла-та-та-та-та-та-та-та. Думаю, вось ён народ, вось ён кампазітар. Ніхто лепш не напіша. Таму, відаць, і я ў сваёй творчасці, гурт Троіца заўсёды толькі звяртаем увагу на старадаўнія беларускія народныя песні. Калі у вас ёсць магчымасць, і вашы бабулькі яшчэ могуць спяваць, могуць узгадаць гэтыя песні, якія ім спявалі. Песні, рэцэпты, дасылайце ўсё нам, ўсё нам. Потым мы такую кнігу выдадзім, у якой будуць і песні, і рэцэпты, фотаздымкі, і нават, відаць, кавалачкі, што не таелі. Сярод старонных. Не, гэта можа быць такі жарт, можа... Муляж, я шукаў гэта слова. Так. Вось. Павалялі. І будзем запякаць. Што, сябры, адпраўляем на патэльню смажыцца нашы піражочкі. Оп. Першы пайшоў. Другі пайшоў. Трэці. Чацвёрты. І 5. Все. Зробім, каб паміж імі была нейкая адлегласць, каб яны тут не склеіліся. Вось. Все. Хай яны смажацца. А мы пакуль з Іваном Івановичем прыгатуем ужо нашы талерачкі, у якіх там будзе агурочак, які марынаваны ці салёны, і нейкі соус. Хуценька зробім зараз. Нашы піражкі ўжо амаль гатовыя, але хуценька зараз зробім, дэкор не дэкор, але так. Прыгажосць. Прыгажосць. Могу спяваць? Можна. Песня. Песня. Возьми мои клопоточки, возьми мои клопоточки, своему коню под копыточки. Возьми ты мою тугу, возьми ты мою тугу, своему конику подпругу. Возьми ты мое гора, возьми ты мое гора, завязи ты в чисто поле.
Не ведаю, як шмат Прыгна песень вже співалася, але бабулі розповідали, що і різні замови читали, окремя молитву. Зараз можна ще соус? І ось сметанка, криху хрену і замова. зеляпушки. Давай. Можна. Одна бабуля мне такую розповідала замову, що іду своєю дорогою, а ти гора мене що не трогай. Вельми просто. А більш складана така. Іду, у путь 8 ангелів ведуть. 2 попереді, 2 взаді і 2 по боках. І 2 мене від злих, лихих людей закривають. Дай Бог з добрими стручатися, а з лихими не видаться. Амінь. Ну, мені ще вельми так само... Хрен, сметана і укроп. Хрену болей давай сьогодні. Все. Мне все время просто подобается. На порог ступаю, Божью Матерь сустракаю. Божья Матерь при мне, что Божьей Матери, то и мне. Коли есть махчимость нечто прочитать такое, бо что на початку было слово, и слово было у Бога. И слово это знову та вибрация, яка оберегает человека. Мы уже про это неоднойче говорили. А тут у нас отримлюється і слово у замові, і слово у пісні, і то слово, яке Сержук Марков. І все одразу. Так. Так. Ну что, Иван Иванович, и наши сябры, конечно, не достаем наши пирожки. Уже можно. Так, ось они такие. Гляньте, какие нормальные. Вот. А пятый режиссер. На всех. Хай постоїть, почекає. Так, ну і глядите, і можна соус наш. Давайте ось так, да? Так. Мяжа такая помеша горошками. И это. Млечный путь. Ну, и он самый. Это планеты. Ось так зробимо. Так, ну що, дошка нам уже, з вами, Іван Іванович, не потрібна. Яка вам більш до сподоби? Ближайшая. Ну все, Больше сметанки. тримайте вітелець, сметанку з хреном, все як просили. Так. Так. Ой, як хрустить так приємно. Ну, я таку смакну. Ви уже? Не. Не ще? Ну? І з огурочком. Вельми смачно. Поверьте мне. Іван Іванович, ви покуль можете там розвітуватися, запрошати, щоб рецепти досилали. А я ще ковалочок. Коли у вас есть махчимость, вы пишите нам, коли ласка, досылайте свои рецепты, свои песни, які співали бабулі. І ми обов'язково щось покажемо з вашої кухні. Пирожки вельми пяшотные, вельми сытные. Тому не бойтеся, готуйте. Можете брать с собой куда-нибудь на природу так само. На гэтым сёння мы з вами развітваемся. Смачна есці і ўсяго самага добрага. Пакуль.